Каму Лукашенко пагражае расстрэлами, пра арышты якіх чыноўнікаў ён паведаміў, а таксама незвычайнае вызваленне маладога дырэктара з беларускай турмы. Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва, і зараз мы ўсё вам раскажам. Учора Лукашенко муштраваў сваіх новых чыноўнікаў, а сёння раздае аплявухі старым. На вялікай нарадзе з Саветам міністраў ён адразу ўзяў з месца ў кар'ер і загаварыў пра сваіх арыштаваных паплечнікаў. Печально, но факт. Когда-то я предупреждал всех. Уверен, что и за столом сегодня присутствуют люди, которые не первый раз от меня слышали фразу «Лучше бедным, нищим на свободе, чем богатым в тюрьме». Нарэшце, ён прызнаў затрыманні сваіх чыноўнікаў, пра якія мы ўжо вам расказвалі, але ж афіцыйна пра гэта не паведамлялася. Напрыклад, арышт Ігора Брыло, які быў памочнікам Лукашэнкі, а цяпер адзін з 3 дзясяткаў затрыманых па малочнай справе прадпрыемства Бабушкіна Крынка. Загаварылі і пра арышт Валянціна Зайчука, намесніка губернатора Брестской области. Генеральной прокуратуры в 2024 году в этом возбужден ряд уголовных дел в отношении первого заместителя председателя Брестского облсполкома Зайчука. Есть такой? Он что, еще есть? Он в тюрьме уже полгода. Как в тюрьме полгода? Что, он в суде уже был? Имеется в виду, идет следствие полгода. И за что? За взятку. Прагучала і імя першага намесніка кіраўніка спраў прэзідэнта Дмітрая Рыбко, які даўно ўжо знаходзіцца ў СІЗА. Первый заместитель управляющего делами президента Рыбко. Взяточник, клейма ставить негде, сидит. Прычым стала вядома і пра яшчэ адзін гучны арышт. Аказваецца, крымінальную справу завялі на Міхаіла Міхадзюка, былога намесніка міністра энергетыкі. Раней ён курыраваў праект беларускай атамнай станцыі, а цяпер сядзіць у СІЗА і чакае суда за хабар. То есть на тебе подстанцию, иди модернизируй, но ты мне дай взятку. Десятки тысяч долларов. Человек отработал, где он сейчас? В СИЗО. Вішанькай жа на торце стала нядаўняе затрыманне намесніка кіраўніка Белчыгункі. Лукашенко прызнаў, што ўсё гэта праўда і асабіста зачытаў гіганцкую суму грошай, якую знайшлі ў арыштаванага чыноўніка. Следственным комитетом Беларуси в отношении первого заместителя начальника белорусской железной дороги Дулуба по определенной статье возбуждено уголовное дело. В тайниках квартиры и загородном доме фигуранта изъяты денежные средства на сумму более 3 миллионов 200 тысяч долларов. 3,5 миллиона пока только нашли. Пасля Лукашенко, як звычайна, сябе накруціў, і тут ужо яго панесла. На ўсялякі выпадак ён пагразіў арыштамі і іншым кіраўнікам, напрыклад, намесніку прэм'ера Анатолию Сиваку. Он первый заместитель у вас. Что я могу думать про руководство железной дороги? В том числе о вас. Я вас предупреждал с премьер-министром. Традыцыйна атрымаў і прэм'ер Роман Галоўченко, а разам і з ім губернатар Гродзеншчыны Уладзімір Каранік. Головченко просто не изучил вопрос. Давайте вот у Барановичского отделения Белорусской железной дороги заберем колхоз. Я буду называть колхоз «Свитязь». А почему заберем у железной дороги этот колхоз? Когда-то передали, чтобы они там вложились и подняли этот колхоз. А заберем, потому что у железной дороги нету денег. Так вот, 3 миллиона, если бы он в колхоз первый зам вложил, там бы не было проблем. Чего же мы заберем? И такой добрый Караник подписывает: да, надо Новогрудку или кому-то там передать этот колхоз. Прычым гэта яўна не апошнія затрыманні лукашэнкаўскіх чыноўнікаў. Сам Лукашенко абяцае, будуць яшчэ. Я вас категорически предупреждаю по поводу принятия решений. Вот оно, пожалуйста. Только один ворюга. Вы думаете, он один там? Ну, там швед с правоохранителями разберется. Мало не покажется. Ну і не абышлося без камедыі. Спачатку Лукашенко ледзь не прасіў сваіх. Ну чаго вы крадзяце? Я ж прасіў, не трэба красці. Я почему настроением своим делюсь? Каждое утро у меня на столе определенный стос документов о всех проделках. И я же вам намекал: слушайте, не лезьте, не берите чужое, не трогайте. Это не ваше, тайны в Беларуси это не будет.
А затым скончылася ўсё амаль што істэрыкай. Ён пачаў адкрыта пагражаць сваім міністрам і чыноўнікам расстрэламі за карупцыю. Ну, вы выбрали этот путь, идите им. Больше я вас уговаривать и просить не буду. Шаг влево, шаг вправо, к стенке поставим, публично вам заявляю. Цікавы і вельмі паказальны тут яшчэ адзін момант. Пра арышт топ-менеджера Белчыгункі Пятра Дулуба сілавікі паведамілі яшчэ учора. Імя не называлі, але супадалі некаторыя дэталі. Указвалася і сума хабару ў тыя $3 мільёна. Але неўзабаве пасля публікацыі міліцэйскія каналы сінхронна выдалілі ўсю інфармацыю пра гэтае затрыманне, што выглядала дзіўна. Разгадка гэтаму знайшлася толькі цяпер, калі пра пасадкі чыноўнікаў загаварыў на сваёй нарадзе асабіста Лукашенка. Выглядае, што па задуме менавіта ён мусіў першым расказаць публіцы пра затрыманне на чыгунцы, таму сілавікам і загадалі хуценька прыбраць усе прэс-рэлізы. А дзяржаўныя СМІ цяпер рапартуюць, як Лукашенка раскрыў інфармацыю пра буйную карупцыйную схему. Вось такое, умоўна кажучы, права першай ночы для Лукашэнкі. Праўда, на той жа нарадзе гаварылі не толькі пра пасадкі чыноўнікаў, закранулі і праблемы прадпрыемстваў. Але інтанацыя Лукашэнкі была тая ж: нягеглыя чыноўнікі і кіраўнікі працуюць кепска, праблем куча, ну і гэтак далей. Адным з прыкладаў быў Белаграсервіс, прадпрыемства, якое абслугоўвае агратэхніку, а таксама мае вялікія даўгі і не можа працаваць без рэгулярных уліванняў бюджэтных грошай. Праўда, тут Лукашенка трохі падлавіў сам сябе, бо гэты Белаграсервіс быў створаны па ягоным прамым загадзе. А спрэчваць загады Лукашэнкі, як вы разумееце, чыноўнікамі не прынята, таму Белаграсервіс той стварылі, а вось як ён будзе выжываць, падобна, так і не прыдумалі. Яшчэ адно затрыманне высокага кіраўніка і яго незвычайнае вызваленне. Пра гэта, праўда, Лукашенка нічога не сказаў. То тады раскажам мы. Па нашай інфармацыі, сур'ёзныя праблемы з'явіліся ў дырэктара мінскай кандытарскай фабрыкі «Камунарка» 44гадовага Сергея Анюхоўскага, які кіруе прадпрыемствам адносна нядоўга, з 2021 года. Анюхоўскі выхадзец з Дубровінскага раёна. Спачатку рабіў кар'еру ў Віцебскай вобласці, а пасля быў дырэктарам на чырвоным харчавіку ў Бабруйску, адкуль ужо пайшоў у сталіцу. У мінулую пяцігодку Анюхоўскага нават прызначалі сенатарам, і здавалася, што ён надзейны кадр, а тут раптам сілавікі і следчы ізалятар. А з ім адбылося наступнае. У выніку санкцый «Камунарка» апынулася ў складаным становішчы. У краіну цяжэй едуць асноўныя інгрэдыенты, неабходныя для вырабу кандытаркі, а таксама ёсць цяжкасці з правядзеннем плацяжоў. Як стала вядома нашай Ніве, якраз праз нюансы ў аплаце імпартных тавараў у фінансавых органаў Лукашэнкі і ўзніклі пытанні да дырэктара. Яшчэ ў красавіку Анюхоўскага затрымалі і змясцілі ў СІЗА, але, што цікава, зусім ненадоўга. Напярэдадні ўсебеларускага народнага сходу, дэлегатам якога быў малады дырэктар, яго раптам вызвалілі. На «Камунарцы» упэўненыя, што Анюхоўскага ўратаваў якраз такі статус дэлегата УНС. Менавіта гэты аргумент пусцілі ў ход просьбіты паручальнікі, і кіраўніцтва следчага камітэта пайшло ім насустрач, і трымаць дэлегата за кратамі падчас сходу не рашылася. Што будзе далей з гэтым кіраўніком, пакуль сказаць складана. Ці пагражае яму крыміналка і суд, таксама пакуль таямніца, але факт, што Анюхоўскі дагэтуль значыцца кіраўніком гіганта па вытворчасці ласункаў. Немаладыя, маладыя. У Жлобіне зарэгістравалі незвычайны шлюб. Там нявесце было 76 гадоў, а жаніху ажно 87. І гісторыя кахання гэтых людзей аказалася даволі цікавай. Немаладая нявеста родам з беларускай вёскі Новая Карма. У жанчыны вялікая гаспадарка, таму для адпачынку яна завяла хобі – здымаць відэаролікі пра жыццё і выкладаць іх у TikTok. Дзякуючы гэтаму яна і пазнаёмілася са сваім будучым мужам, які жыў у Літве. Мужчына падпісаўся на беларуску, але нягледзячы на сур'ёзны ўзрост, спяшацца не стаў. Спачатку сціпла ставіў лайкі і пісаў каментары пад відэа, і толькі праз 1,5 года вырашыў прыехаць у госці. Пасля так і застаўся жыць у Беларусі, пасля чаго зрабіў прапанову рукі і сэрца. На вяселлі жаніха і нявесту віншавалі 6 дзяцей, 15 унукаў і 13 праўнукаў. Страшная трагедыя адбылася ў Магілёве, а вінаватых у ёй шукалі амаль 25 гадоў. У 2000 годзе проста ў цэнтры горада знайшлі нежывое цела маладой дзяўчыны, якая вярталася ад сяброўкі, але дадому так і не дайшла. Гэта было відавочнае забойства, але ж адшукаць вінаватых на той момант так і не атрымалася. Але ж цяпер сілавікі хваляцца, што нарэшце змаглі высветліць асобы злачынцаў. Як аказалася, у тую далёкую ноч двое магілёўцаў, якім было 22 і 25 гадоў, напалі на дзяўчыну, абрабавалі, збілі і згвалтавалі
яе, а пасля чаго збеглі. Цяпер абодва затрыманыя і ім пагражае да 25 гадоў за кратамі ці нават расстрэл. Хутка ў Мінску будуць судзіць яшчэ некалькіх чыноўнікаў, але зусім не за карупцыю. Можа быць, вы памятаеце страшную гісторыю, якая адбылася ў Слуцку. Тады бацькі да смерці закатавалі свайго малога сына. У восені 23-го года абаіх судзілі і прызналі вінаватымі. Бацька малога атрымаў найвышэйшую меру, маці 25 гадоў калоніі. Але, як стала вядома, гэта быў далёка не канец сумнай гісторыі. Цяпер будуць судзіць чыноўнікаў, цытата, чые бяздзейнасць і халатнасць спрыялі магчымасці працяглага катавання малалетняга. Праўда, асобы чыноўнікаў, іх пасады і нават колькасць абвінавачаных пакуль не паведамляюць. Нечаканы званок ад жыхаркі атрымала міліцыя Дзятлаўскага раёна. Проста на двор да жанчыны, якая была ў сваім прыватным доме разам з 2 дочкамі, забегла цэлая зграя ваўкоў. Яна хоць і спалохалася, але не разгубілася і выклікала міліцыю. Сілавікі прыбылі на месца, але ж страляць не сталі. Яны разагналі жывёлаў сірэнамі ды мігалкамі і ў выніку ваўкі уцяклі назад у лес. Жанчына так засумавала без працы, што накінулася на людзей. Нейкая дзіўная гісторыя адбылася ў адным з мінскіх гандлёвых цэнтраў. Двое дзяўчын спакойна прыглядаліся да тавараў, як раптам да іх падляцела дарослая незнаёмка, якая, нічога не кажучы, ударыла кулаком у жывот адну з дзяўчат, а пасля напала і яшчэ на адну наведніцу. Агрэсіўную жанчыну скруціў і перадаў ахоўніку неабыякавы мінак. Цяпер аматарку пабіцца судзілі. Свае паводзіны яна патлумачыла тым, што была засмучаная адсутнасцю пастаяннага месца працы. Таму, маўляў, і вырашыла спагнаць злосць на мінаках. У выніку жанчыну прызналі вінаватай у хуліганстве, але саджаць не сталі. Абмежаваліся штрафам у 30 базавых, а гэта 1200 беларускіх рублёў. Знайшоўся унікальны запіс голасу Уладзіміра Караткевіча. На канале Тузін FM выклалі спеў цвярдыня ў выкананні славутага пісьменніка. Запіс быў зроблены ў 1967 годзе для мастацкага фільма «Жыццё і ўзнясенне Юрася Братчыка» па рамане «Хрыстос прызямліўся ў гародні». Дарэчы, сам Караткевіч не толькі напісаў сцэнар да стужкі, але і сыграў 2 эпізадычныя ролі – ксяндза ды татарына, а таксама заспяваў за кадрам. Прычым гэтая песня ў розных крыніцах пазначаецца як народны альбо як старадаўні гімн, але хутчэй за ўсё гэта уласны твор Караткевіча са спасылкай на псалом Давіда, ды выкананы пісьменнікам у лірніцкай манеры, хаця і пад цымбалы. Карацей, проста паслухайце самі. Твердыня, твердыня моя, за нею длань мою, як Давидна Голиафа узнял. Я и львица стоять, и як лев узнимается, Пан Бог над нами, за нами в гневе наш народ. Вось такія навіны пятніцы. Нагадаем, што ў нядзелю на нашым канале выйдзе чарговы цікавы сюжэт. Таму падпісвайцеся на канал, каб нічога не прапусціць, а таксама стаўце лайкі, дызлайкі і выказвайце заўвагі ў каментарах. І, канешне, чытайце нашу ніву, глядзіце нашу ніву і любіце Беларусь. Сустрэнемся ў нядзелю.